Усім салют! Адкажыце, калі ласка, што трэба зрабіць раніцай, каб настроіцца на цудоўны дзень? Моя прапанова зрабіць вясёлую зарадку. А ты пакажаш самую вясёлую зарадку? Я? А чаму я? Давай лепш ты, Касечка. Я? А чаму менавіта я? Гэта ты прапанаваў зарадку. Я прапанаваў, таму што я разумны і заўсёды ўсё прыдумваю. Вось так заўжды. Кася ваша палачка-выручалачка, так? А хіба лісік павінен усё прыдумваць, а пасля яшчэ і выконваць? Калі так, будзем сядзець без зарадкі. Будзем сядзець. А я з табой і размаўляць не збіраюся. І я таксама. Прывітанне ўсім. Што гэта з вамі? Нічога. Лесік усё сапсаваў. Настя, не слухай Касю. Гэта яна ва ўсім вінаватая. Так, мои дроженькие, не пойдзе. Давайте разом усміхнемся, поглядим мультик, а потым ва ўсім і разбярэмся. Залатыя словы, Настачка. Ты як заўсёды ведаеш, што і калі зрабіць. І галоўнае, я люблю ўсіх мірыць. І давайте уже мультик глядзець. Давайте. Настя, Лесик прапанаваў вясёлую зарадку зрабіць, толькі сам яе паказваць не жадае. Чаму? Таму што баіцца, што ўсе яго разумныя думкі разляцяцца ў розныя бакі, пакуль ён практыкаванне паказваць будзе. Адны думкі вылецяць, другія прыляцяць. А вясёлую зарадку ты паказаць не можаш. Не хвалюйцеся, я покажу вам зарадку. Давайте уявім, што мы будзем Сонейка. Ого! Я яшчэ ніколі не будзіла Сонейка. Звычайна сонечныя промні казычаць нас за тварык, і мы прачынаемся. А цяпер мы паспрабуем паказваць Сонейка. А чаму не? Сябры, давайте разам зробім вясёлую сонечную зарадку. Цягнемся да Сонейка! Цягнемся, цягнемся! Ну як? Дацягнуліся? А цяпер паспрабуем памыць тварык Сонейку. Уявіце, што вы малюеце вялікую усмешку. О! Гаць! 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 Адчувайце, што ўвесь сон прайшоў. Ага, быццам яго і не было ніколі. А ўсё дрэннае і сумнае мы можам сабраць у вялізны мех і выкінуць як мага далей. Настя, пакажы, як ты гэта будаш рабіць. Спачатку Настя, а пасля ўсе нашы гледачы. Калі ласка. Ну добра. Так, спачатку мы ўсё збіраем. Вось, забыла. І пасля выкідваем. Цяпер я заўсёды буду рабіць такое практыкаванне, калі ў мяне настрой будзе не вельмі. І я таксама мысленно збяру ўсё, што мне замінае. І уй! А я люблю, калі мне што-небудзь перашкаджае, не мысленно, а на самой справе узяць і выкінуць. Я ведаю, Кася, што ты парадак любіш. І зараз мы не замінаем. Лесік, я возьму яго і... Дапамажыце! Стоп, Касечка. Лесік – гэта наш разумнік і аўтар самых геніяльных ідэй. Чула, Кася? Ну, і мы ж дамаўляліся, што раніцай не сварымся, робім толькі добрыя справы і гаворым адзін аднаму толькі добрыя словы. А я толькі добрыя справы і раблю. Ну, дамовіліся. Не буду я выкідаць вашага любімага Лесіка. Толькі вы мне за гэта мультфільм пакажаце. І не толькі табе. Давайте разам паглядзім. Настя, а ў якой зімовай казцы ты б хацела сыграць галоўную ролю? А ты ў якой? З мяне б атрымалася цудоўная снежная каралева. А з мяне... можа, Снягурачка? Лесік, ты як лічыш? Снягурачкі, у мяне для вас прапанова. Якая? Калі што-небудзь вясёлае мы прымаем. Прапаную вам загадкі. І калі вы адгадку знойдзеце, значыць, вы можаце сапраўднымі снягурачкамі і снежнымі каралевамі быць. Што яшчэ выдумаў? А
А я з задавальненнем загадки Лесіка буду адгадваць. І я таксама падслухаю, калі Лесік падрыхтуе нам цікавыя і складаныя загадкі. Іншых не загадваю. Такім чынам я пачынаю. Дзяўчынкі і хлопчыкі, будьце таксама вельмі важлівымі і паспрабуйце даць правільныя адказы. Загадка першая. Усе яго любяць, чакаюць, а глянуць, адразу плакаць пачынаюць. Ой, а я не ведаю, што гэта можа быць. Каго чакаюць, а пасля плачуць. А мне гэтая загадка падалася даволі лёгкай. Лёгкай? Ну, Настачка, тады адказвай. Памятаеце, мы рабілі вясёлую зарадку і будзілі... Я здагадалася! Мы вельмі весела будзілі Сонейка. Лесік, гэта правільны адказ. Правильно. Рыхтуйцеся да другой загадкі. Ужо гатовыя? Пакаціўся клубок, рассыпаўся гарох. Пачало світаць, і няма чаго збіраць. Хто здагадаўся, маўчок, не падказвайце таму, хто яшчэ думае. Я магу даць вам маленечкую падказку. Гэты гарох рассыпаецца па небе. Ну, Настя, больш нічога не гавары. Дзяўчынкі, гатовыя адказваць? Я здагадалася. Гэта зоркі. Вельмі прыгожая загадка. І такі ж цудоўны адказ. Ой, дзякуй. Яшчэ адну загадку паспрабуйце адгадаць. Загадвай. Што гэта за вочы? Адно свеціць удзень, другое ўночы. Лесік, гэта вось так? Тады у мяне ёсць адказ. Гэта Настя. Дзякуй вялікі. Лесік і пра мяне загадку склаў. Я і не ведаў, што моя загадка будзе з 2 адгадкамі. Ну, тады будзем шукаць другую адгадку. Дзяўчынкі і хлопчыкі, дапамагайце нам. А гэта не сонца і месяц. Адно свеціць днём, другі ноччу. І гэта правільны адказ. Сябры дабраранкаўцы, і ў вас такі ж адказ. Малайцы! І я прапаную ўсім, хто знайшоў правільныя адгадкі, паглядзець мультфільм. І для тых, хто спрабаваў адгадаць, таксама наш мультфільм. І для тых, хто проста любіць дабраранак. А я падрыхтавала яшчэ адну загадку. Сама придумала. А як жа? Усе гатовы? Я магу загадваць. Давай. Што робяць усе дзеці кожную раніцу ў адзін і той жа час? Удакладняю. З панядзелка па пятніцу, а 7 гадзіне раніцы. Гэта ведаюць усе. Настя, ты загадала праграму «Дабраранак». Сябры, давайте дамовімся, калі хто-небудзь з вашых сяброў яшчэ не ведае пра дабраранак, абавязкова парайце ім уключаць кожную раніцу тэлевізор. І абавязкова раскажыце, што ў нашай праграме шмат цікавага, загадкі, конкурсы, віктарыны. І нават можна атрымаць прызы. Галоўнае, не прапускаць ніводнага выпуску. Такім чынам, записывайцеся ў наш фан-клуб і атрымлівайце цудоўны настрой на ўвесь дзень. А зараз самы час дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу і бегчы на заняткі ў школы і дзіцячыя садкі. Сустрэнемся ў панядзелак зранку У нашым дабраранку!